У Беларусі ўводзіцца новы тэрмін «беларускі свет». Пра гэта расказаў старшыня Акадэміі навук Уладзімір Гусакоў. Ён патлумачыў, што гэта вельмі важна для выпрацоўкі беларускай нацыянальнай ідэі. І таксама сёння адбылася змена на пасадзе адной з галоўных ідэалагічных пасадаў Беларусі, міністра інфармацыі. Ім стаў былы кіраўнік тэлеканалу ЭНТ Марат Маркаў. Пра гэтыя ідэалагічныя перамены і што яны значаць, мы сёння пагаворым у праграме «Пік свабоды». Мяне завуць Дмітрий Гурневіч. І мой сённяшні гость палітолог, а таксама прадстаўнік руху «Вольная Беларусь» Павел Усаў. Прывітанне, Павел. Вітаю. Павел, Марат Маркаў пасля прызначэння сёння міністра інфармацыі сказаў, што нічога па сутнасці не зменіцца ў інфармацыйнай палітыцы дзяржавы. Тады навошта, на вашу думку, Лукашенко мяняў гэтага чалавека? Маркаў вельмі заідэалагізаваны, вядомы як не толькі прапагандыст, але як чалавек, які адмыслова паказваў прадстаўнікоў апазіцыі зламаных маральна ў невыгадным святле, паказваючы, што вось людзі памыліліся, што людзі, якія выйшлі і пратэставалі ў 2020 годзе, не ведалі, што рабілі. Ён такім чынам быў адзначаны Лукашэнкам за сваю вось такую дзейнасць псіхалагічнага і маральнага ціску і маніпуляцыі ў дачыненні да прадстаўнікоў апазіцыі. Гэта свайго роду павышэнне. І я абсалютна тут разумею, што і згодны з ягоным сцвярджэннем, што нічога, абсалютна нічога ў палітыкі інфармацыйнай рэжыму не зменіцца. Яна будзе накіраваная на кансалідацыю сістэмы, на легітымізацыю, на забеспячэнне інфармацыйнай падтрымкі прыватнасці для Лукашэнкі, рэжыму Лукашэнка, ну і таксама сістэмы новага парадку, які усталяваўся у Беларусі. І фактычна інфармацыйныя механізмы сталі адным з важных такіх інструментаў у стварэнні новага, я б так назваў, неотаталітарнага рэжыму ў Беларусі, дзе фактычна уся інфармацыйная прастора падпарадкавана дзяржаве і зачышчана ад любой ідэалагічнай ці інфармацыйнай альтэрнатывы не толькі ў плане канкурэнцыі інфармацыйнай, а перш за ўсё у плане зачысткі з выкарыстаннем рэпрэсіўных метадаў у Беларусі. Таму я думаю, што інтэнсіўнасць прапаганды яна застанецца на тым самым узроўні. Магчыма, яна будзе больш крэатыўнай, бо не трэба забываць, што наперадзе 25 год і прэзідэнцкая, квазіпрэзідэнцкая кампанія, і задачай прапаганды і ўсіх дзяржаўных СМІ будзе стварэнне абсалютна прываблівага, неканкурэнцыйнага вобразу Лукашэнка. І якраз такі кансалідацыя усіх рэсурсаў для забеспячэння кампаніі 25 году і далейшай дыскрэдытацыі апазіцыі будзе неабходнай. І таму я так думаю, што менавіта з гэтым звязаныя змены, і гэта будуць не першыя змены. Лукашенко выграбіць усіх тых, хто мае хоць нейкую крэатыўнасць і думанне у тым сэнсе, што адрозніваюцца ад простых шэраговых прапагандыстаў, больш творчыя такія, ну, скажем, ворагаў трэба таксама разумець, і Маркаў мае такую пэўную, хаця і негатыўную творчую сілу у забеспячэнні такой якраз такі псіхалагічнага і амаральнага дзеяння. І вось такія людзі, якія будуць ствараць неабходную абалонку у 25 годзе, Лукашенко будзе шукаць, і яны будуць авансаваныя на даволі значныя пасады. Але ў той жа час, памятаеце, пару тыдняў таму Лукашенко на медыафоруме ў Магілёве казаў, хутчэй ушчуваў некаторых прапагандыстаў, што яны замоцна радыкальна крытыкуюць Украіну, рознымі словамі непрыгожымі абзываючы украінцаў. І ён тады казаў, што вам давядзецца з імі будаваць яшчэ адносіны, маецца на ўвазе з украінцамі. Так, а гэта не працягваць той рыторыкі, што прапаганда занадта далёка пайшла ў такой, скажем так, чорнай прапагандзе? Скажем так, прапаганда у Беларусі, скажем, лукашэнкаўская прапаганда, яна неаднародная у сваёй унутранай структуры, у сваёй якасці.
ёсць ужо акрэсленая востра прарасійская прапаганда, расійская мірская прапаганда. Гэта у тым ліку, напрыклад, я глядзеў розныя медыа і каналы СМІ Магілёўшчыны, там вось гэты такі прарасійскі радыкалізм, такі махровы прарасійскі радыкалізм перавышае нават тое, што мы бачым у Гародні. Там газеты, гарадскія медыапарталы гарадскіх газет, яны скіраваны якраз такі перш за ўсё на прасоўванне расійскага свету і на антыукраінскую прапаганду. Іх нават менш хвалюе тое, што дзейцы ў апазіцыі гэтую нішу занялі азаронак, занялі там жоўтыя слівы. Так вось яны скіраваныя на тое, каб дыскрэдытаваць апазіцыю, паказваць яе ў непрымальным святле, а ёсць вось гэтыя асабліва лакальныя каналы. Не ведаю, як у іншых рэгіёнах, у Магілёве я спецыяльна адсочваю, там прасоўванне расійскага антыукраінскага наратыву даволі моцнае. І я думаю, нездарма Лукашенко там праводзіў семінар, сустрэчу, бо парадыгма такая, мы з Расіі адзін свет, там даволі моцная, нават не пралукашэнкаўская, а хутчэй такая прамаскоўская. Я думаю, што вось у гэтым Лукашенко таксама адчувае небяспеку. Ён не ведае насамрэч, што з гэтым зрабіць, бо гэта элемент той машыны і той сістэмы, якую ён стварыў. А з іншага боку разумее, што інтэнсіўнасць напрасоўвання расійскага свету ў Беларусі ўжо становіцца не падкантрольнай яму. Вось гэтай ініцыятывы па змене вуліц, па знішчэнню лацінкі, па знішчэнню помнікаў, абеліску Ларысы Геніуш, там і іншых рэчаў. То бок гэта ўжо вось гэтая махровая пракрэмлёўскасць ужо існуе ў гэтай сістэме, якую стварыў Лукашенко, ужо самастойным жыццём. І зараз задача, канешне, трошкі прыхамаваць. Як прыклад можна згадаць вось гэты клінч паміж Марзалюком і Бондаравай, так, калі я не памыляюся, калі яна падала на яго ў суд за тое, што ён прасоўвае фашысцкія ідэі, кажучы пра тое, што неабходна неяк павялічыць выкладанне беларускай мовы, хаця б геаграфію, гісторыю ў школах. І вось гэтым рускамірцам гэта не спадабалася. І зразумела, для Лукашенка вельмі небяспечна гэты працэс, бо ён траціць над ім кантроль. Дарэчы, вось менавіта з гэтым звязана чарговае пытанне. Вы узгадалі пра рускі свет, якраз такі учора, калі адзначаўся Дзень Расіі, між іншага, у тым ліку ў Беларусі, прэзідэнт Акадэміі навук Уладзімір Гусакоў гаварыў пра тое, што вводзіцца ў абарот новы тэрмін «беларускі свет». І ён там казаў шмат пра што гэта цяпер такое паняцце, якое ўключае ў сябе цэлую сістэму агульнанацыянальных каштоўнасцяў ад старажытнай гісторыі культуры да сучаснага светаўладкавання, уключаючы традыцыйны светапогляд. Гэта вельмі цяжка патлумачыць чалавеку звычайнаму, але вы доктар навук, можа вы патлумачыце, што гэта такое, як вы гэта разумееце? Я разумею, як я разумею, што такое беларускі свет, і тое, што разумеюць лукашэнкаўскія прапагандысты. То, што Гусакоў меў на ўвазе хутчэй спачатку. Гэта зусім розныя рэчы, бо яны ўкладаюць у нацыянальную ідэю і ў канцэпцыю нацыянальных інтарэсаў, у канцэпцыю нацыянальнай бяспекі зусім іншыя сэнсы. Гэта дыстанцаванне ад захаду, гэта умацаванне уласных так званой суверэннай дэмакратыі, ніякіх выбараў, ніякіх перамен, кансалідацыя вакол прэзідэнта і Лукашенка для іх і кансалідацыя вакол гэтай сістэмы і, канешне ж, арыентацыя на Расію. Калі вось у гэтую канцэпцыю беларускага свету, так, ці нацыянальныя ідэі яны пачнуць укладаць тое, што вось я акрэсліў, то гэта, канешне, стане толькі выключна працягам той канцэпцыі расійскага свету, якая і так пануе у Беларусі. Але сам факт, што з'яўляецца гэта ідэя беларускага свету, хаця б нават у фармулёўках, такая адменная, як паралель, магчыма, для расійскага свету, гэта добра.
так толькі пытанне, якое будзе напаўненне. І на жаль, на маю думку, сыходзячы, я нават упэўнены ў тым, што сыходзячы з таго, што мы назіраем у Беларусі, знішчэнне беларускасці, занепад беларускай культуры, барацьба з нацыянальнай сімволікай, барацьба з нацыянальнай культурай, абвяшчэнне беларускіх пісьменнікаў экстрэмістамі, напрыклад, Дуніна, Марцінкевіча, забарона выдаўніцтва кніг, выдаленне кніг аўтараў экстрэмістычных з бібліятэкі, з бібліятэкаў. Гэта сведчанне таго, што, на жаль, напаўненне вось гэтай добрай фармулёўкі беларускі свет будзе цалкам расейскае. І напаўненне, вось гэтая сутнасць, будзе працягам таго, што мы маем у канцэпцыі рускі свет. Мы з Расіяй адны. Наш беларускі свет – гэта маленькая частка вялікага рускага свету. То бок тут, я думаю, што будзе адраджацца якраз таки тая традыцыйная, характарыстычная для расійскіх часоў расійскай імперыі канцэпцыя трох народаў, якія складаюць адзін вялікі рускі народ. Гэта, канешне, дыскрэдытуе саму ідэю, саму канцэпцыю беларускага свету, але тое, што хаця б часткова у беларусаў будзе думка, што ёсць свой беларускі свет, на гэта добра. Але думаю, што ён якраз такі вось гэтае напаўненне будзе выкарыстоўвацца для знішчэння беларускага свету. Бо на чым будуецца беларускі свет, так, насамрэч? На аўтарстве нацыянальных пісьменнікаў, на мове, на культуры, на гісторыі. Але беларуская мова не забароненая дэ-факто ў Беларусі, в сэнсе, хутчэй юрыдычна маецца на ўвазе. Таму што калі творца лаяльны да ўлады, ён карыстаецца беларускай мовай. Вы ўжо згадалі Марзулюка, ён выдае кніжкі па-беларуску, выкладае па-беларуску, ён вядзе перадачы па-беларуску, калі хоча ў іншых перадачах размаўляе па-беларуску. І, ў прынцыпе, калі гэтыя пісьменнікі не крытыкуюць, падтрымліваюць уладу, яны могуць дзейнічаць, і адкрытыя ім школы, універсітэты таксама перад імі. Так, толькі я не думаю, што гэта дзяржаўная палітыка, бо мы кажам пра нейкія, скажам, частковыя прыклады, але калі мы кажам пра агульную атмасферу, няма дзяржаўнай прамоўнай прабеларускай нацыянальнай палітыкі. Яна не культывуецца ў школах, яна не культывуецца ў універсітэтах, зачыняюцца факультэты, кафедры беларускай мовы і ўжо зачыніліся беларускай мовы і літаратуры ва універсітэтах. Мова не развіваецца. Няма мэтанакіраванай дзяржаўнай палітыкі па развіццю беларускай мовы, нацыянальнай мовы. І гэта, канешне ж, супярэчыць вось гэтай канцэпцыі беларускага свету. Другой часткай вось гэтай канцэпцыі будзе антыеўрапейскасць, антызаходнасць. Ва ўмовах канфрантацыі сённяшняй, у якой знаходзіцца Беларусь з Польшчай, з Літвой у прыватнасці і ў глобальным сэнсе супраць Захаду, Еўропы і Злучаных Штатаў Амерыкі, арыентаваная цалкам на Расію ў сваіх геапалітычных прыярытэтах і стратэгічных, і фактычна з'яўляецца часткай стратэгічнай прасторы Расіі, то я сумняюся, што там будзе падкрэслівацца важнасць абсалютнага суверэнітэту і незалежнасці, дыстанцавання ад Расіі, беларускага свету як самастойнай прасторы не можа па факце існаваць без адрыву ад Расіі. Я вас пераб'ю, Павел, я пераб'ю, таму што тут важны момант. Гусакоў, кажучы пра беларускі свет, ён звяртае ўвагу, што Беларусь знаходзіцца як бы на раздарожжы розных цывілізацый. Мы ведаем эту тэорыю ўжо даўно, ў прынцыпе. І ён тут звяртае ўвагу, што дзякуючы таму, што як бы Беларусь такая транзітная краіна, яна стала ў пэўным сэнсе вельмі шматкультурнай, там і рознай рэлігіі, рознай нацыянальнасці, но гэта ў нейкім сэнсе супрацьпастаўленне Расіі, таму што у расійскіх мястэчках, не так, як у беларускіх, дзе ёсць і царква, дзе ёсць касцёл, дзе калісьці былі мячэты, дзе таксама былі сінагогі. Кожная рэлігія штосьці мела сваё, і людзі гаварылі на розных мовах, ужываліся. У Расіі не было, там межа аседласці праходзіла, дарэчы, каля вашага Магілёва. Так, нават трошкі далей. Калі мы кажам пра вось гэтыя дэкларацыі, так асцярожна. Дэкларацыі мультыкультуралізм, шматканфесійнасць, то гэта было характэрна да 2020 году, але сітуацыя цалкам змянілася. Калі мы проста будзем тэарэтызаваць, ці здолее ўлада знову
аднавіць вось такую мягкую беларусізацыю, але ўжо цалкам пад кантролем Лукашенко, абапіраючыся на нейкія нацыянальныя аспекты, нацыянальныя фактары, як гэта было перад 2020 годам. Это вялікае пытанне. Ну, на маю думку, сёння такой у Лукашенко няма запатрабавання, я так бачу, відавочна, на вось гэтае нацыянальнае адраджэнне і нацыянальную ідэю, нацыянальную канцэпцыю, менавіта нацыянальную, не ў разуменні такого савецкасці, якая ўвесь час існуе у прапагандзе і ідэалогіі, а менавіта на нацыянальная і папулярызацыя гэтага нацыянальнага. Я не думаю, што нешта такое будзе адбывацца. Хацелася б пабачыць, канешне, гэты працэс, але каб яго распачаць, трэба, прынамсі, лібералізаваць інфармацыйную прастору, а гэтага не адбудзецца, палітычную прастору, гэта таксама не адбудзецца. Или, прынамсі, паслабіць рэпрэсіі. Але рэпрэсіі працягваюцца, рэпрэсіі нацыянальныя, загнаныя у куток. Так? Ёсць нейкія там элементы нацыянальнага, пра што вы узгадвалі, якія абслугоўваюць часткова прапаганду, але нават уся прапаганда яна ж расейскамоўная. Усе гэтыя прапагандысты, яны прасоўваюць расійскі свет. Ніводных там выказванняў, ніводных канцэпцыяў датычна нацыянальнай ідэі, нават гэтая канцэпцыя нацыянальнай бяспекі, яна ж не напісана на беларускай мове. А у нацыянальнай ідэі, у ідэі беларускага свету, фундаментам павінна быць беларуская мова і гісторыя перадусім. А ў сённяшняй сістэмы, калі рэжым гэты антыбеларускі і антыгістарычны, менавіта той гісторыі, пра якую мы кажам, якая супрацьпастаўлялася Расіі, то я не думаю, што яны здольныя на такі працэс. Я думаю, што гэта спроба нейкай такой унутранай кансалідацыі, так, нават той часткі беларускага грамадства, якая нацыянальна арыентаваная, і у апазіцыі да Лукашенка перад выбарамі 2025 году, каб нейкім чынам стварыць агульныя кропкі, якімі можна маніпуляваць і нейкім чынам яшчэ збудаваць сваю легітымнасць, дамацаваць сваю легітымнасць, выкарыстоўваючы нацыянальную ідэю. Яшчэ одно пытанне да вас. Скажыце, ласка, ці самі вы бачыце ўнутры гэтай сістэмы ўлады некую такую апазіцыю супраць рускага свету? Пакуль што не. І наўрад ці яна ўзнікнець. Асноўная прычына ў тым, што геапалітычна мы абсалютна залежныя сёння ад Расіі ў стратэгічным плане, вайсковым плане. Ёсць у Беларусі расійская ядерная зброя, Беларусь уцягнута у вайну супраць Украіны, і у такіх умовах стварыць нейкую апазіцыю, хаця б ментальную для рускага свету ў Беларусі вельмі цяжка і немагчыма. Я просто вам прыклад вам дам. Я недавно бачыў, это, правда, відэа гадавой даўнасці, бадай, так званая дыялоговая пляцоўка дзесьці ў Менску. Там выступалі і Гігін, і Марзалюк, таксама там выступаў Даніловіч, рэктар акадэміі кіравання пры прэзідэнце, і цяперашні дэкан факультэта гісторыі Кахановскі. І я звярнуў увагу, што яны ўсё ж такі вельмі стараліся пра-беларускі выказвацца вось у сваіх выступленнях, і нават пярэчылі Бондаравай, которая там спрабавала іх троліць, што быццам бы няма ніякіх курапатаў, это выдумка Пазняка. Там у Марзалюка нават рукі затрэсліся, калі ён пачаў Бондаравай адказваць, і нават Гігін ёй пярэчыў, спасылаўся на КДБ, которая даказала факты расстрэлаў. Вот нават такога ўзроўню, ці вы там штосьці бачыце, адчуваеце? Гэта ўсё сітуатыўна, так. Калі мы кажам пра сістэмную, магчыма, недзе падсвядома, калі мы кажам пра Марзалюка, ўсё ж такі там з ягонымі арыентацыямі нацыянальнымі, так. Магчыма, чалавек увайшоў у кан'юнктуру. Але калі мы кажам пра сістэмны характар дзеяння, калі, напрыклад, прымаюцца законы пра дыскрэдытацыю так званую беларускага народу на сістэмным узроўні, і усе тыя, хто там пярэчыць гэтай канцэпцыі, што генацыд беларускага народу адбываўся толькі
с 41 там по 53, что это вось альбо немцы, альбо польская палітыка спрычынілася да геноциду беларускага народу, а цалкам знімаецца пытанне геноциду беларускага народу у часы сталінскіх рэпрэсій. Ну, канешне, мы кажам, што на сістэмным узроўні гэтага, на жаль, няма. Больш таго, зараз жа праводзяцца вось гэтыя чысткі акадэміцкага складу не толькі ў цэнтральных універсітэтах, акадэмія навук, БДУ, але таксама у рэгіёнах. Там, я думаю, што спробы нават на такім узроўні выкладчыцкім, акадэміцкім карыстацца беларускай мовы будуць спатыкацца з сур'ёзнымі праблемамі рэпрэсій у дачыненні да выкладчыкаў. Па сутнасці, пасля 2020 году былі вычышчаны ўсе вузы, дзе больш-менш намагаліся распаўсюджваць і карыстацца беларускай мовай. Пакуль што на сістэмным узроўні вось такой апазіцыйнасці да уплыву і фундаментальнага распаўсюджвання расійскага свету я не бачу. Ці яно адбудзецца у бліжэйшы час? Пакуль што я сумняюся ў гэтым, менавіта на сістэмным узроўні. Ці Лукашенко паспрабуе, разумеючы, што яму неабходна пратрымацца пры ўладзе яшчэ там наступныя 5 год, яшчэ наступныя там, ну, да 30-го, прынамсі, года, ці ён паспрабуе нейкім чынам навязаць, хаця б паспрабаваць стварыць новы сацыяльны і культурны контракт з беларускім грамадствам. Ну, шчыра кажучы, я не ведаю. Траўма ад 20-го году настолькі моцная, што ён будзе баяцца сысці вось з гэтай сцежкі татальнага кантролю і татальнай зачысткі нават культурнага, нават нацыянальнага. Калі такія спробы будуць, то значыцца, ну, яшчэ ёсць шанс нейкім чынам супрацьстаяць унутры Беларусі вось гэтаму пашырэнню расійскага свету. Але з іншага боку, што мы бачым? Пачынаюць стварацца гэтыя падручнікі адзіныя па гісторыі саюзнай дзяржавы. Расейцы прапанавалі, нават сам Лукашенко, стварыць адзіны саюзны медыяканал, медыяхолдынг. Ствараюцца супольныя адукацыйныя праграмы, арыентаваныя на Расію. Без адчынення хаця б нейкай форткі на захад, на заходнюю прастору, без хаця б частковай перазагрузкі адносінаў з захадам, цалкам сістэмна супрацьстаяць расійскаму свету будзе немагчыма. Я думаю, што ўсе гэта тое, што мы вось абмяркоўваем, новыя элементы, новыя так званыя веянні, яны звязаныя перш за ўсё спробай ўсё ж такі нейкім чынам знайсці дадатковыя рэсурсы электаральныя, перш за ўсё дзеля таго, каб выбары 25-го года прайшлі максімальна лагодна, каб не было нейкіх сістэмных збояў, нейкіх грамадскіх збояў. З аднаго боку мы бачым гэтыя рэпрэсіі, зачысткі, а з іншага боку вось спробы нейкім чынам пераняць ініцыятыву у канцэпцыях, перш за ўсё не на напаўненні, а ў канцэпцыях у апазіцыі. Але ці гэты працэс стане працэсам сістэмнага узмацнення і абароны з іншага боку ад расійскага свету, пакуль што я такога працэсу не бачу. Дзякую, вялікі Павел. Нагадаю нашым гледачам, што сёння маім госцем быў палітычны аналітык і прадстаўнік руху «Вольная Беларусь» Павел Усаў. Дзякую, Павел. Дзякую. А для вас у празе працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Калі ласка, стаўце лайкі пад гэтым відэа, каментуйце яго. Калі для вас гэта бяспечна, дзякуючы гэтаму наша відэа зможа пабачыць як мага больш людзей. А вы глядзелі канал «Свабода Прэміум». Заставайцеся са свабодай.